хутка? Хвіліночку. Тады я за цябе з гледачамі павітаюся. Калі ласка, Касечка. Усім добрага ранку ад Касі і салют ад Насці. Дякуй, Кася, выручыла. Цяпер павітаюся сама. Усім цудоўнай раніцы, сябры, і самага добрага настрою. Мы з Насцей вырашылі зімовае спаборніцтва наладзіць. А вы будзеце нашым журы, добра? Зараз мы пакажам, якія прыгожыя сняжынкі ў нас атрымаліся. А вы вырашыце, якая з іх лепш. 3, 4. Ай, нічога не разумею. І я вельмі здзіўлена. Дзе тут чыя сняжынка? Давай паслухаем, што скажа наша журы. Каму якая сняжынка больш падабаецца? Настя, ты чуеш, што гледачы адказваюць? Чую. Яны гавораць, што нашы сняжынкі атрымаліся аднолькавымі. А як так? Не ведаю. Я ў цябе не падглядала. І я таксама. Ой, Настя, а ты незнарок не умееш думкі чытаць? Я? Думкі? З чаго ты взяла? З таго, што ты зрабіла такі ж узор, як і я. Кася, а я подумала, што гэта ты умееш чытаць мае думкі. Тады давай праверым. Аб чым ты зараз думаеш? Давай. Свой адказ напишу. Так будзе сумленна. Добра. Піши. Ты готова з адказам? Пачакай хвілінку. А зараз? Пачакай. Чакаю. Спачатку я пакажу яго гледачам. А я адкажу, што я ў думках Насці прачытала. Так, моя сяброўка Настя зараз думае пра мультфільм. Кася, а ты сапраўды умееш мае думкі ўгадваць? Глядзі. Цуд нейкі. Я сапраўдная чараўніца і маг. Ты сапраўдная малайчына. І давайте ўжо мульцік глядзець. Давайте, а я буду свае здольнасці правяраць. А дзе наша Кася? Я тут. Сама Кася у пакоі добраранка з'явілася. А я цябе ў такім вобразе не пазнала адразу. Падабаецца? Вельмі. А што цябе так развесяліла? Я, між іншым, вельмі сур'ёзная і таленавітая думка чытальніца. Хто? Ой, не. Думка чытальніца. Язык зламаеш, пакуль вымавіш. Правда? Тады я буду называць сябе адгадвальніцай думак. Некая скарагаворка атрымліваецца. Я нічога іншага прыдумаць не магу, таму што мне ўвесь час нешта перашкаджае. Ой. Так лепш. Ага, намнога. Толькі як мне сябе назваць, а? А проста Кася не падыдзе? Як я магу быць проста Касей, калі ў мяне такія выдатныя здольнасці адкрыліся, а? І праўда. Проста Касей ты быць ужо не зможаш. Можа мне называцца цяпер Кася, якая можа ўсё? Як табе такая ідэя? Неяк не вельмі. Чаму? Гэта будзе падман. Які падман? На самой справе ты ўсё рабіць не зможаш. Змагу. Не зможаш. А я кажу, змагу. Давай праверым. Давай, мне любое заданне. Няма нічога прасцей. Я загадаю адно жаданне, а ты адгадаеш яго. Давай. Толькі чароўны капялюшак мне зноў начапі. З ім мне неяк зручней думкі адгадваць. Ну? Так. Я напишу жаданне. Зноў напішаш, так? Спачатку я пакажу яго гледачам. Паказвай, я не падглядваю. Кася, пачынай ужо. Настя, ты не смейся, калі ласка. Чаму? Мяне настрой цудоўны. Ну, таму што я з патрэбнай хвалі збіваюся. З якой такой хвалі? Я ж кажу, з патрэбнай. Добра. Я маўчу. Буду сядзець, быццам вады ў рот набраўшы. Ты чаго? Ты зноў мяне смяшыш. Нічога. Ты лепей гавары, бо калі ты маўчыш, ты яшчэ больш мяне збіваеш з правільнай хвалі.
Кася, так ты отгадаешь ці не? Ты меня так насмяшила, что мне невеликий отпочинок спотребится. А невеликий адпачынак гэта і было маім жаданнем. Глядзі. Як жаданне? Зноў мультфільм? Ты спецыяльна мяне вырашыла зусім заблытаць? Не, заблытаць я цябе не хацела. Лічы, што заданнем ты зноў справілася. Праўда? Няхай гледачы скажуць, так гэта ці не. Сябры, прачытала я думкі Насці. Амаль усе са мной згодныя. І давайце ўжо мультфільм глядзець. Давайте. Настя, зараз я буду правяраць, ці атрымаецца ў цябе мае думкі чытаць. Не атрымаецца. Ты так лічыш? Усё адгадваць і ўсё ведаць можаш толькі ты, Касечка. Праўда, сябры? З гэтым, вядома, не паспрачаешся. А вось можаш праверыць у мяне, як я ўмею загадкі адгадваць. О, цудоўная ідэя! Толькі адказы я буду прымаць не толькі ад цябе, але і ад усіх гледачоў. Усе падрыхтаваліся даваць адказы на загадкі Касі? Пачынаем! Паехалі! З ялінкі на ялінку, з галінкі на галінку скача агеньчык жывы. Хто гэта? У нас ёсць адказ. Цікава, які? Гэты агеньчык вельмі любіць ласавацца арэшкамі. Хочаш сказаць, што гэта я? Я вельмі люблю арэшкі. Думаю, твоя загадка пра маленькую лясную прыгажуню вавёрку. Правильно? І гэта дакладны адказ. Кася, давай яшчэ загадку. У нас гледачамі вельмі добра атрымліваецца даваць правільныя адказы. Тады слухайце. Мышак ловіць, ды не коцік ён. І лісты носіць, ды не паштальён. Каб лісе не трапіць на зубок, у калючы скруціцца клубок. Усе здагадаліся, якога паштальёна мела на ўвазе наша Кася. Хутчэй адказвайце. Вельмі хочацца паслухаць, ці заблытала я вас сваёй загадкай. Заблытаць заблытала, але правільны адказ у нас ёсць. Адказваем. Ты загадала калючага ляснога шаўкзавожыка. О, цудоўны адказ! Настя, а табе не трэба ўмець чытаць думкі. З чаго ты вырашыла? Таму што ты вельмі разумная дзяўчынка. Ты сама хутка знаходзіш адказ на любое пытанне. Дзякуй, Касечка. Толькі я люблю іншы раз па дапамогу і да сваіх сяброў звярнуцца. Асабліва да цябе, Кася. Ой, дзякуй. А я зразумела, што загадкі адгадваць лепш вялікай кампаніяй. Так весялей. А чаму б нам вялікай кампаніі зараз зноў не паглядзець мультфільм? О, цудоўная ідэя, глядзім. Ой, Касечка, надышоў час жадаць нашым гледачам добрага дня і прызначаць наступную сустрэчу. І паабяцайце, дзяўчынкі і хлопчыкі, калі ласка, што сёння вы абавязкова пагуляеце разам з сябрамі ў двары. Бо тыя, хто не баіцца свежага марознага паветра, хутчэй растуць і менш хварэюць. І не забывайцеся, што з панядзелка па пятніцу зранку мы сустракаемся у нашым добраранку.